Сам спитай. А у меня руки заняты. Надо, конечно. Похвален Ісус Христос. Праз хвилинку уже наближаецца працэсію. В цішыні падрыхтуемся да працэсіі, да літургіі сённяшняга дня. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. Твоим. Госанна сину Давіда, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Володар Израилю, Госанна на вышиня. Дорогие браты и сестры, от початку Великого посту мы рыхтовали наше сердце до гэтага дня праз пакаянне і ўчынкі хрысціянскай міласэрнасці. Сёння мы сабраліся разам, каб з усім касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Хрыста, дзеля спаўнення якой ён увайшоў у свой горад Єрузалем, каб там памерці і ўваскрэснуць. Узгадваючы гэты збаўчы ўваход, з вераю і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб, бяручы удзел у яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Цяпер асветім нашы вербачкі, з якімі ў працэсіі сёння пойдзем да нашага палявога такога алтара, там, дзе будзе адбывацца Эўхарыстыя, дзе жывы і праўдзівы Хрыстус будзе даваць нам самого сябе. Молімся, усімагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благаслаўленнем, каб з радасцю, ідучы за Христом Валадаром, мы маглі праз яго прыйсці да вечнага Єрузалема, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Перад тым, як пойдзем у гэтай працэсіі, паслухайце Евангелля паводле Мацвея. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Мацвея. Хвала Тебе, Пане. І калі наближаліся до Єрузалема, і прийшли у Бетфагію, до гори Олівної,
Тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: ідзіце ў вёску, што перад вамі, і адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляняга з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. І калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны пану, і зараз жа адашле іх. І сталася гэта, каб збылося сказанае пророкам, які кажа: скажыце дачцэ Сыёна, вось кароль твой ідзе да цябе, лагодны седзячы на асліцы, на асляняці сыне пад'ярэмнай. Вучні пайшлі і зрабілі так, як а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі па дарозе. І вось гэта уладара зямнога. І таму прыйшло такое вялікае, можа, часамі расчараванне. Таму сённяшняя літургія, вось гэты пачатак вялікага тыдня, якім мы будзем крок па кроку разважаць гэтыя таямніцы нашага збаўлення. Хочам запытацца сябе, хто я ў гэтым натоўпе? Чаму я іду за Езусам? Чаму я сёння таксама спяваю яму хвалу, Хасанна? А заўтра магу у сваім граху, у сваім адыходзе ад яго казаць ужо ў крыжы, што я патрабую тут і цяпер. Паводле ягонага слова. У гэтым усім не дасца, ведаеце, так адстаяцца ў старонцы і сказаць, што мяне гэта як бы не датычыць. Бо ў жыцці духоўным мы альбо ідзем за Христом, альбо вось развіваемся і ўзрастаем у святасці, альбо папросту адыходзім, нават калі стаім на месцы, як бы, здаецца, нічога не робім. Менавіта вось гэтым жаданнем ісці за Христом. І тады, калі нам добра, калі мы поўныя радасці, бо ўсё ў нас укладаецца ў жыцці, не маем якісьці такіх значных праблемаў, калі мы гаворым: дзякуй табе, Пане Божа, за ўсё тое, што ты ў маім жыцці робіш, але хочам быць вернымі і заставацца з Христом нават тады, калі будуць упні, калі пэўных момантаў ўжо мы тут і цяпер і не зразумеем для сябе. Просім Езуса Христа аб тым, каб наsze сэрцы былі заўсёды верны, бо ў сэрцы адбываецца вось гэтая сустрэча. Сустрэча з жывым Богом. Можам выглядзець як сабе хочам, в такіх узнёслых момантах, але сапраўды ў нашай штодзён. Да тарадзе адбудзецца ахвяра Езуса Христа, дзе ён аддае за нас жыццё, але таксама з мёртвых паўстане, каб занесці нашыя просьбы, інтэнцыі да свайго Айца ў небе і нашага Айца і нашага Бога. Уезжає Єсус тихий в горах хвали Божої, родний люд його вітає, кличку вчить побожний. Гасана, Гасана, Божага Сина, Гасана, Гасана, за одины. Дети ожидали, детки стены ноги, а их матери развивали суды на дороги. Гасана, Гасана, Для Божага Сина, Гасана, Гасана, я спаса один. На народе всё тяжує Христос Старец. Люди Иисусовые, когда ноги дают. Гасана, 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 Гасана,
слава, коли сьогодні чує Христос слава дарить. Люди Єсусу ідеї так дано кидають. Гасана, Гасана, для Божого Сина. Гасана, Гасана, Ён збавця один. Хай учить Гасана, збавцу крочить благословлений. Люди, де от ім'я Бога, Пан нашу люблений. Гасана, Гасана, Для Божого Сина. Гасана, Гасана, Ён збавця один. В цішыні нашых сэрцаў згадаем, збудзем тыя інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім на гэтую харысту, на гэтую святую імшу. А я гэтую святую імшу адпраўляю інтэнцыі Максіма Павсава, што тут перада мной стаіць. З нагоды дня нараджэння спаўняецца ему 10 год, просячы ад усіх патрэбных ласкі, Божым благословенні у дарозе да святасці. Няхай добры Бог табе благословляе. Молимся, усімагутны вечны Божа, Ты учыніў, што наш збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел яго з мёртвых паўстанні, які з табою жыве і валадараць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Wysłuchałem uważliwe Bożeństwo. Kali kto jeszcze potrzebuje pojednać z Bogiem u sakramencie spowiedzi, kiedy łaska ksiądz Władimir w tym czasie będzie spowiadać u kapliczce. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам патрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Усе, хто бачыць мяне, насмяхаюцца з мяне. Открывают вусны і головы ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго. Няхай уратуе, калі яму ён любы. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінуў? Собаки окружили мяне, зборышча злачынстваўцаў мяне обступила, пробили руки и мои ноги. Я могу полечить усе мои кости.
Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Я не делять вопратку мою між собою, і жерби кидають об одежі моей. Але ты, Пане, не одыходь от мяне. Сила моя, поспешайся мне на допомогу. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Буду обвещать имя Твое братам моим, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его, усе потомствы Якуба усхваляйте Его. Няхай боится Его все потомство Израиля. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Читание послания святого апостола Павла до Филиппянов. Иисус Христос, будучи у постаті Бога, не полишил потребным быть наровне с Богом, але вырекся самого себе, принявши постать слуги, приподобнившися до людей. Из выгляду ставший як человек, принизил себе, будучи послухмяным аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя понад усілякое имя, каб на имя Иисуса схилилось кожное колено створения небесных, земных и подземных, и каб кожный язык вызнавал, что Паном есть Иисус Христос, деле хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. хвала Тебе, володар веков. Хвала Тебе, володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным ажно до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, володар веков. Мука Пана нашего Иисуса Христа поводле Матвея. Езус жа стаў перад намеснікам, а той спытаўся ў яго. Ты король юдейский? Езус адказаў: Ты кажаш? і калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады сказаў яму Пілат. Ты не чуешь, колькі сведчыць супраць цябе. Але ён ні на адно слова не адказваў яму. Таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання натоўпу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Каго хочаце, каб я выпусціў вам? Барабу ці Езуса, званага Христом? Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сядзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму: Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім:
Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам? Яны сказалі. Барабу. Пілат сказаў ім. А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом? Усе закрычэлі. Няхай будзе укрыжаваны. Ён жа сказаў. Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі. Няхай будзе укрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад натоўпам, кажучы. Не вінаваты я ў гэтай крыві. Глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў. Кроў яго на нас і на дзецях нашых. Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прэторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок сцерняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы. Вітай, кароль юдэйскі. І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі яго на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змяшанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы, і седзячы пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной. Гэта Езус, кароль юдэйскі. Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў. Аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы. Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога, калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі. Іншых ратаваў, а сабе не можа ўратаваць. Ён, кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго, бо ён казаў: «Я сын Божы». Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9. А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы. Элі, Элі, лема сабахтані. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі. Ён кліча Іллю. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго, а другія казалі. Чакай, пабачым, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго. Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое, зверху аж данізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі і выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення. Увайшлі ў святы горад і паказаліся многім, а сотнікі тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі. Праўдзіва, гэта быў сын Божы.
Гэта слово Пана. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэцюю воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны, святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ў воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Христа, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў людзям збаўлення, узнясем да Бога Айца міласэрнасці пакорныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён прыпносіў церпячым сусышэнне, а грэшных яднаў з Богом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за міжнародныя арганізацыі, каб яны заўсёды служылі справе спакою і паяднання людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх ахрышчаных, каб з Эўхарыстыі яны чэрпалі моц для насення Христовага крыжа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якіх грэх аддаліў ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольныя ад нянавісці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне пасхальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Słuchaj nas. Молимся о Божым благословенні, усіх патрэбных ласкаў для Максима з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся о захаванні нашай краіны, усяго свету ад пандэміі коронавірусу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. І ў цішыні наše сэрца праставім Богу тыя просьбы, інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім на гэтую Эўхарыстыю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты здабыў нас для сябе праз кроў свайго Сына. Выслухай нашы малітвы і учыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане, праз муку Твоего единородного Сына спашли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками не служили Твоей милосердности, однако сподяемся отрымать ее праз Твою святую ахвяру, праз Христа Пана нашего. Pan z wami. Ugoru serce. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Święty Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, праз Христа Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цяпер цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за наsze злачынствы. Сваёй смерцю ён змыў нашыя правіны, а яго з мёртвых паўстання прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна до вышиня, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана, осанна до вышиня. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спасаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і крыў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцяр нашых, якія паснулі ў надзей на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, со святым Юзефом и прочистым Авраником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, якія спрадвеку палаваліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Отца Небесного, каб отпустив нам грехи и заховал нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Ты ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения несчастливой надеи, присти збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить их супокоем и едность, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи свету. Щасливые покликаны на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Ojcze mój, kali nie może minąć mnie ten kielich, kab mnie nie pić z jego. Niechajże staniется Twoja wola.
Молимся. Panie, Ty umocował nas chlebem niebiesnym i про śmierć Twego Syna dał nam nadzieję na życie wieczne, u jakoje wiery. Покорно Ciebie prosi, как праз Его z mертwych powstanie my dosięgnuli meta naszego wędrowania, przez Chrysta Pana naszego. Powiem ласка, jeszcze послухайте duszpasterskich objawów na palmową niedzielę. Po pierwsze, szczerze Wam dziękuję Sonie za wspólną dzisiejszą naszą modlitwę. Troszkę w inny sposób, czym zawsze. Dzwonku naszej kapliczki i od razu chcę zapowiedzieć, że ten tydzień, Tryduum Paschalny tak samo będzie odbywać się tu, w tym miejscu, tak aby mogli wspólnie razem spotkać na modlitwie, żeby to nie było taki natłok wielki, jak jeden drugiemu my nie przeszkadzali. Передают, что будет теплей, так что думаю, четверг, пятница и суббота будет нам еще больше приемно тут на сонейко вместе трошки погреться. Дякуємо щиро вам тим, хто прибирав нашу капличку вчора, такий міні-суботник, так само за
падрыхтоўку тут тэрыторыю вакол нашай капліцы да сённяшняй урачыстасці, да трыдуму пасхальнага. Дзякуем за ахвяры, які складаеце на справу будову нашага касцёла, як заўсёды пасля святой мшы можна гэта будзе і ўчыніць. Яны, ведаеце, традыцыйна у пальмовую нядзелю у нас быў кірмаш велікодны ў гэтым годзе. Па гэтых прычынах добра нам знаным усіх, напэўна, адмянілі мы яго, але ёсць добрая аказія, каб усім вам падзякаваць за ахвяры, які складаеце на будову нашага касцёла напроціў гэтага году. Як ведаеце, можна гэта ў розны спосаб зрабіць, альбо пасля мшы, складаючы ахвяру, упісваючы адпаведны там мшы, так, альбо таксама набываючы метры квадратныя. Мы запавядалі, што так, каб пабудаваць усе, скажем, наружныя сцены, вонкавыя сцены нашага касцёла, патрэба 2000 квадратаў. На сённяшні дзень ўжо маем больш за 600. 1/3, можна сказаць, так уже сабралі. Гэта таксама мае адпаведны, напэўна, такі знак таго, што для нас гэта важна. І пры аказіі, дзякуючы, таксама заахвочваць тых, хто можа яшчэ гэта не чыніць, не дакладаецца ні ў які спосаб да будовы касцёла, што гэта справа ўсіх нас, у першую чаргу, каб мы гэта разумелі, што не толькі выбраныя да гэтага ёсць вызначаныя людзі, але так напраўду кожны з нас праз той спосаб, як можа. Вельмі важна, каб мы далучаліся, і тады гэта святыня сапраўды будзе нашаю, і мы будзем яе заўсёды цаніць, і будзем клапаціцца пра яе, бо гэта будзе частка наша, таму мы гэта таксама прыпамінаем. І вялікі тыдзень. На гэтым тыдні хочам так расклад нашых набажэнстваў прыпомніць таксама. Ён традыцыйны, нічога тут не змяняецца, так напраўда, як штогод, але можа хтосьці ўжо прызабыўся, то яшчэ прыпомніў. Вялікі чацверг, імша вечары Пана, 9 красавіка, літургія Вялікага чацверга нагадвае нам пра апошнюю вячэру. Але не толькі нагадвалі, мы яе перажываем, бо кожная Эўхарыстыя, вось гэта перажыванне того моманту менавіта, калі Езус устанавіў сакрамент Эўхарыстыі святарства. Імша святая вечары Пана распачнецца о 19 гадзіне, а пасля святой імшы дарацца найсвяцейшага сакраменту у капліцы да 22 гадзіны. Вялікая пятніца — гэта дзень мукі Пана, 10 красавіка. У гэты дзень, таксама ў наступны, не адпраўляецца святая імша, бо няма святой імшы Вялікую пятніцу і ў суботу, але ёсць асаблівае такое набажэнства. Набажэнстве Вялікай пятніцы — гэта набажэнства мукі Пана. Калі мы прыходзім на літургію, дзе цэнтральнай часткай з'яўляецца адорацыя крыжа, у гэтым годзе будзе яно іншы спосаб адбывацца, не праз пацалунак, але праз наш паклон, праз тое, што дзесьці аддадзім пашану вось Богу Езусу Хрысту, які памірае за нас на крыжы, праз схіл, чи праз ставанне на калені. Гэта таксама ў першую чаргу гэта такі момант, у якім мы хочам так напраўды сказаць, што прынимаем наш вось гэты крыж штодзённы, якім крыж, які нам дае Пан Бог, які дазваляе нам, які таксама прычыняецца да нашага збаўлення. А пасля літургія распачнецца 18:30, гэта будзе крыжовы шлях. А 19 гадзіне вось сама літургія мукі Пана і адарацыя крыжа, а пасля заканчэння адарацыя на свяцейшага сакраменту прыводзіць у гробе Пана до 22 гадзіны. Яна Вялікая пятніца, таксама прыпамінаем, што гэта дзень сціслага посту, калі мы адмаўляемся не толькі ад спажывання мясных страваў, а таксама ад колькасці іх. Czyli możemy zjeść tylko один раз досыта, а можemy этого не czynić, tak samo переживши этот день на хлебе и воде, например, єднаючися з терпінням самого Христа. Хане у суботу, 11 красавіка, гэта дзень, у якім нема літургіі суботы вялікай, а вечаровая гэта ўжо літургія з мёртвых паўстання Пана. Таму ў гэты дзень у асаблівы спосаб заахвочваем, запрашаем вас да асабістай такой малітвы. Таксама тут чуванне, бо о 9 гадзіне будзе адкрыта ўжо наша каплічка, выставленне на свяцейшага сакраменту, і можна асабіста будзе прыйсці памаліцца у гэты дзень, вось у цішыні, аддаючы хвалу Богу, які аддаў за нас сваё жыццё, які вось гэта спачывае ў гробе. У гэты дзень таксама, як ведаем, адбываецца асвячэнне страў
на великодны стол у гэтым годзе яны будуць адбывацца таксама звонку нашай капліцы тут. І будуць адбывацца кожнай паўгадзіны ад 9 гадзіны на працягу аж до 17 кожнай паўгадзіны будзем асвячаць гэтыя велікодныя стравы, так каб просто таксама не зрабіць вось гэта натоўпу, там кожны мог прыйсці, памаліцца дзесьці і пайсці да сваіх дамоў таксама. Ну, памятайце таксама, што вігілія пасхальная з'яўляецца цэнтрам святкавання гэтага пасхальнага трыдуем. Гэта вось цэнтральная літургія ўсяго году літургічнага. Яшчэ раз прыпамінаем аб гэтым. Таму вельмі важна, калі ёсць такая магчымасць, канечне, таксама удзельнічаць у ёй. Альбо прыйшоўшы тут на імшу святое, таксама злучыўшыся праз тэлебачанне, за хвіліну гэта яшчэ трошкі раскажам, альбо таксама праз наш сайт, бо будзе трансмісія Вялікага тыдня таксама на нашым сайце Янбай і кожную гэту літургію. Пасхальная вігілія распачынаецца 21 гадзіне. На гэту літургію, калі ласка, возьміце з сабою свечкі, будзе аднаўленне абяцання Святого Хросту. І таксама, калі хочаце мець ваду асвечаную з гэтай літургіі, возьміце яе таксама з сабою у свае якісьці начынні, у бутылачкі чи штосьці, бо не будзе такое вось асвячэнне, як штогод, але кожны прыносіць сваю ваду. Гэта таксама звязана з пэўнымі умовамі, у якіх мы сёння знаходзімся. І пасля пасхальнай вігіліі чування пры Найсвяцейшым сакраменце праз усю ноч ужо таксама традыцыйная да раніцы, а раніцай, як заўсёды 6 гадзіны, запрашаем на рэзурэкцыю. Урачыстая працэсія святая імша. Таксама у гэты дзень, у дзень урачыстасць змёртвых паўстання Пана, у нядзелю 12 красавіка, яшчэ святая імша ў 10:30, а 12 гадзіне і ў 13:30. Вечар, а 18 гадзіне імшы святой не будзе. Вялікі панядзелак, велікодны, 13 красавіка, імшы святыя а 12 гадзіне і а 19 гадзіне тут у нас капліца. Каны усе гэтыя цэлебрацыі, так як я ўжо казаў, пасхальныя трыбы вялікадня будуць адбывацца звонку тут у нас капліцы, на вуліцы, на адкрытым паветры, так каб мы маглі удзельнічаць, ну і таксама будзе трансмісія. Сённяшнія ахвяраванні прызначаюцца на патрэбы духоўнай семінарыі. Прыпамінаем аб гэтым. Яшчэ таксама ў панядзелак, аўторак, у сераду можна скарыстаць сакраменту споведзі перад імшой святой, пасля імшы, калі будзе патрэба, будзем спавядаць. У гэтыя першыя 3 дні гэтага тыдня імша святая традыцыйна ў 7 гадзін раніцы і вечарам о 19 гадзіне. Можна скласці ахвяраванні на кветкі, да спецыяльнай скарбонкі, кветкі, якімі мы ўпрыгожым нашу каплічку на гэтыя святы. Кожны аўторак у капліцы о 19 гадзіне адбываецца набажэнства. Праз заступніцу святого Антоні Падуанская кожную сераду запрашаем на набажэнства да святого Юзафа. Усім юбілятам, імяніннікам надыходжачага тыдня складаем найлепшыя пажаданні Божага благаслаўлення, здароўя, ўсіх патрэбных ласкаў. Яна таксама свае паведамленні дасылае ксёндз арцыбіскуп, напэўна, Божа з вас ужо іх чытала. Яны звязаныя з перажываннем трыдуем пасхальна, аб чым я ўжо гаварыў. Хацелася толькі яшчэ прыпомніць аб такіх справах, як тое, што ў гэтым годзе наша тэлебачанне пакажа не толькі вігілію пасхальную, вось гэту начную святую імшу, але таксама Вялікага чацвярга, Вялікай пятніцы. Гэта будзе о 19 гадзіне трансмісія на 3-м канале беларускім. А вігілія пасхальная 21, здаецца, гадзіне. Пан Віталь, можа, вы памятаеце? Ну, здаецца, 21 гадзіне. 21:40. 21:40? Ну, штосьці, напэўна, ў праграме ёсць, а на першым нацыянальным канале. Там можна было паглядзець, і хто не будзе ўдзельнічаць, ці ваша, можа, блізкія, родныя, бабулі, старэйшыя, калі ласка, аб гэтым ім гаварыце, што ёсць такая магчымасць у гэтым годзе менавіта ў такі спосаб перажыць гэтыя святы. Зразумела, што для нас, можа, цяжка так пагадзіцца на тым, што не заўсёды мы можам прыйсці на Эўхарысту, быць на святой імшы, але гэта выклікана пэўнымі акалічнасцямі і асаблівы спосаб, асобы старэйшыя, можа, хворыя таксама, дзеці могуць застацца скарыстаць гэтай дыспензы, ну і кожны, хто адчувае
taki sposób, taką potrzebę. Kto chce udzielniczać tak bezpośrednio, конечно, zapraszają, bo liturgia będzie. No i tak samo na pewno czas świadkowania, to czas, kiedy my bardzo często jedziemy do domu, do swoich bliskich i rodnych. Kiedy warto byłoby zadumać się w tym godzie, czy trzeba to czynić. My, księdzom Władimir, tak samo nie jedziemy do domu, no z przyczyn właśnie tych, tak samo no nie przywieźć im, bo wirus nie ma ni nóg, niczego, przywozimy my i ludzie, які chodzimy, zostrzekają się z innymi, wchodzimy w kontakt, тому ніхто, конечно, не забороняє to czynić, ale warto było zadumać, że się nie potrzeba nam może do starszych naszych батьків, do babuli, dziadów, jechać na wiosku, trzeba po prostu przeżyć te święty w domu, pójść na modlitwie, tak samo potelefonowawszy do nich, porozmawiawszy z nimi. To ciężkie takie na pewno momenty przyjąć решение, zawsze to хочется być w bliskości, ale no, one wyklikane na pewno okolicznościami bardzo ważnymi, тому warto na tym zadumać. No, zdaється, się takie same główne objawy. Wszystkie te informacje znajdują na naszym sajcie, na naszych stronkach różnych i w соцсеткach, tak samo można z nimi poznajomić, тому всіх, kto szuka, na pewno znajdzie. No, na ten czas przeżywania tego wielkiego tydnia, особливо sposób Tryduum Paschalnego, przyjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. Boże nasz Ojcze, względź łaskawa na siemiu Twoich wiernych, za jakую nasz Pan Jezus Chrystus bez wahania oddał siebie u ruki zloczyńcom i przyjął krzyżową muku, jaki żywie i waladaryć na wieki wieczne ja. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Święty Archaniole Michale, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, niechaj jego zniszczyć Pan Bóg, a Ty, knieziu wojska niebiesnego, mogutnością Bożej, skiń u piekła szatana i innych złych duchów, jakie nas wybudusznują po świecie. Najświętejsze serce Jezusa, bezzaganne serce Maryi, Święty Archaniole Michale, Молися за нас. Бачиш, криж твой не минаю, Пане, ты бачиш, до крижа імкнуся, з горем і скрухай, на криж позираю, до трона Бога на землі імкнуся. На крыш кладу я все мои жадания, тут прибираю вечных думок моих, сенс свой шукаю я в раздвижовании, из-под короны крутячи по скроні, ставши под крижем, стомлений собою, прагну я в серці нести криж завсёды, каб не глумився ворог надо мною, каб крочить шляхом правди і свободи.